Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Ну, а мы с вами зараз перанесемся у пачатак сакавіка 1917 года. И мы казали с вами, что гэта лютаўская рэвалюцыя. Хлеба няма, полки пустыя, пачаліся хваляванні. Ну і тут я думаю, што вы ведаеце, што стары новы стыль. Вось і таму 23 лютага, так скажам, гэтая дата. І што робіць, скажам, Мікалай. Мікалай знаходзіцца ў той час на фронце і у вагоне на станцыі дно ён адракаецца ад трона. Адракаецца ад трона і, трэба сказаць, ён скажа такія словы: «Нет жертвы, которую я не принес бы для настоящего блага России». І паколькі ў анкеце, якую будзе потым запаўняць, запаўняў свой час Мікалай II, там напісана было, да, прафесія, ён напісаў хазяін землі рускай. Канешне, яго адрачэнне гэта была такая велізарная для яго ахвяра, канешне. І вы бачыце, вось стаўка, вось начальник, так скажем, начальник штаба в дни великой борьбы с внешним врагом, стремящийся почти 3 года поработить нашу родину, господину Богу угодно было не спаслать России новое тяжкое испытание. Начавшееся внутреннее народное волнение грозят бедственно отразиться на дальнейшем ведении упорной войны. Судьба России, честь геройской нашей армии, благо народа, все будущее дорогого нашего Отечества требует доведения войны во что бы то ни стало до победного конца. Жестокий враг напрягает последние силы, и уже близок час, когда доблестная армия наша совместно со славными нашими союзниками сможет окончательно сломить врага. В эти решительные дни в жизни России почли мы долгом совести облегчить народу нашему тесное единение и сплочение всех сил народных для скорейшего достижения победы, и в согласии с Государственной Думой признали мы за благо отречься от престола государева российского и сложить в себя верховную власть. Не желая расстаться с любимым сыном нашим, мы передаем наследие нашему брату, великому князю Михаилу Александровичу, и благословляем его наступление на престол государства российское. Заповедую брату нашему править делами государственными в полном и непорушном единении с представителями народа и законодательных учреждениях, с тех началов, кои будут ими установлены, принеся в том нерушимую присягу. В имя горячо любимой Родины призываем всех верных сынов Отечества к исполнению своего святого долга перед ним, повиновением царю в тяжкую минуту всенародных испытаний, и помочь ему вместе с представителями народа вывести государство российское на путь победы, благоденствия и славы, да поможет Господь Бог России. 2 марта 15 часов 1917 года бачым подпись Миколай Алоўкам и бачым подпись министра императорского двора, генерала, скажем, и росчерк пера. Что цікавага ў гэтым документе? У гэтым документе спалучаецца, я не просто так вам прочитала, тое, што Мікалай II адмаўляў рэчаіснасць. Таму што першая частка гэтага дакумента сведчыць аб тым, што вось засталося яшчэ абсалютна пару хвіліначак, да, вось гадзіначак, а можа толькі адзін дзень, і Расія пераможа разам са сваімі саюзнікамі ў вайне. Хотя ситуация на фронте складывалась совсем не так. Позиційная война, якая ведется уже не один год, и ніводнай паспяховай по великому рахунку великой войсковой операции российской армии. К початку 1917 года армия стомилася, Петроград просто голодал. Император у Могилёве, и ён разумеў, што сітуацыя вельмі сур'ёзная, і ён вырашае вярнуцца у царскае село. У царскім селе была сям'я, там хварэлі на корь, і ўжо настолькі была сітуацыя цяжкая, што чыгунка ўжо было пад кантролем, так скажем,
тых, хто удзельнічаў у рэвалюцыі. І цягнік Мікалая II перанаправілі з магістральнага маршрута на тупіковую такую ветку на Пскоў. Ну і там у салоне вагоне імператарскага цягніка і адбылася вось гэтая падзея. Вечар 1 сакавіка стала вядома, што вярнуць Петраград сілай не удасца, таму што тыя вайска, якія пасылаліся для падаўлення рэвалюцыі, пераходзілі на бок рэвалюцыі. І вось ключавую стаўку і ролю сыграў начальнік штаба стаўкі генерал Михаил Алексеев. Менавіта генерал Алексеев разаслаў камандуючы фронтамі тэлеграму. У телеграмме было одно пытание. Ввиду нарастающей анархии, не считаете ли вы единственным спасением отречение государя? И усе командующие фронтов прислали отказ. Так, мы лічым, что Миколаю II трэба адречься от трона. Нават великий князь Николай Миколаевич, гэта былы галоўнакамандуючы, ось да Миколая, якога там сам Миколай, другі саслаў на Каўказ, таксама даслаў тэлеграму, у якой падтрымаў гэту ідэю адрачэння і прасіў прыкланіцца пред волей правідзення. Раніца 2 сакавіка 1917 года Миколай II яшчэ верыць, што бунт, так ён называў рэвалюцыю, можа быць падаўлены, і вось зараз ён са ўсей, так скажем, сваёй рашучасцю ён паедзе і ў Петраград гэты бунт падавіць. Аднак ён пачуў, калі прыйшоў у гэты штабны вагон, ён пачуў ад камандуюча паўночным фронтам генерала Рускага даволі жорсткую прапанову. Адмовіцца ад трона на карысць Алексея пры рэгенцтве брата Михаила. І Миколай II, які і так не адрозніваўся моцнай воляй, будзем казаць праўду, не быў ён такім суперрашучым чалавекам, і ён быў канчаткова дабіты гэтым прапановай, таму што ён быў разбіты не толькі палітычнымі патрабаваннямі, а ён быў разбіты здрадай. Ён рэальна убачыў, што вакол яго, як ён потым запісаў у дзённікі, кругом измена і трусасць і абман. Бліжэй да палуначы, прыблізна ў 23:40, у вагон прыбылі дэпутаты Дзяржаўнай думы Гучкоў і Шульгін, і яны потым, як пішуць самі ў ўспамінах, былі падрыхтаваны і чакалі вельмі такой жорсткай такой размовы з імператарам Миколаем II. І тое, што трэба будзе пераконваць Миколая II, спрачацца з ім, што гэтае адрачэнне проста неабходна. Але яны былі здзіўлены, што Миколай II сустрэў іх абсалютна спакойным. І гэта быў уже чалавек, які прыняў гэта рашэнне. Першапачаткова Миколай згадзіўся на варыянт «я за сына». Алексею на той момант 12 гадоў. І тут яшчэ трэба былі быць, так скажем, до Миколая дайшло, і Миколай, я думаю, што першапачаткова так глыбока не задумваўся, але калі ён першапачаткова згадзіўся адрэчся на карысць Алексея, ён зразумеў жах сітуацыі. У чым быў гэты жах сітуацыі? Хворы на гемафілію Алексей павінен быў быць разлучаны з бацькамі. Па законах Расійскай імперыі, калі вось здараецца такая сітуацыя, рэгент павінен быў жыць з імператарам бацькай асобна ад сям'і. А сітуацыя Алексея, сітуацыя яго здароўя патрабавала і медицинскага дагляду 24/7 і мацярынскай апекі. Будзем шчырымі, так скажем. І акрамя таго, супруга Александра Фёдоровна, якую не вельмі любілі у расійскім грамадстве,
яна станавілася ў вачах усіх астатніх такім шэрым кардыналам пры 12-гадовым хлопчыке. Гэта не ўстрайвала, так скажем, грамадскае таго самае. І Мікалай прымае вольнае, юрыдычна спрэчнае, але, як потым некаторыя скажуць, гуманнае рашэнне. Ён атракаецца і за сябе, і за сына на карысць малодшага брата, великага князя Михаила Александровича. Той маніфест, які я вам зачытала, ён складаецца наспех у вагоне без юрыстаў. І Гучкоў заўважаў, што подпіс алоўкам, мы бачым, да, Мікалай падпісаўся не чарніламі, а алоўкам, можа быць несапраўдны. І таму потым, вось яшчэ есть адзін такі тэкст, дзе сваю подпіс алоўкам Мікалай абводзіць чарніламі. І мы бачым з вами прастаўлены час, да, у маніфесце 15 гадзін 5 хвілін, там гэтая пяцёрачка мала відаць. Гэта таксама не зусім праўда, таму што ўжо было амаль што 12 гадзін ночы. І гэта зрабілі спецыяльна, каб стварыць такую ілюзію, што Мікалай II сам прыняў гэтае рашэнне да моманту да прыезда дэпутатаў Дзяржаўнай Думы. Закончыўшы пісаць, Мікалай выйшаў да світы і сказаў: «Я отрекся до 12 часов дня, но потом понял, что оторвать сына от себя не в силах. Вы знаете, мой сын жив только пока я рядом. Я передаю престол брату». Ну і ў дзённіку, як я уже казала, ён напіша суха: «Кругом измена, трусость и обман. Это о генералах». Ну и об тым, что он зрабіў. «Нужно мое отречение. Суть та, что во имя спасения России я готов на все». Но гэта быў пачатак, калі можна так сказаць, драмы. Маніфест адправілі ў Петраград. І тут гэты тэкст трапляе да Михаила Александровича. Михаил Александрович чалавек мяккі, які да ўлады не імкнуўся ад слова зусім, тым больш у такі крытычны момант для дзяржавы. Ну і Михаил Александрович паехаў раіцца з Керенскім. Ці Керенскі прыехаў, тут ёсць розныя варыянты. Ён, так скажем, раіўся не толькі з Керенскім, але і з дэпутатамі Дзяржаўнай Думы і зразумеў пасля вось усіх гэтых, скажем, перамоў, што армія не будзе яго абараняць. Я маю на ўвазе Михаила Александровича. Таму што нават ахова зімовага палаца патрабавала арышта ўжо, так скажем, Михаила Александровича як, так скажем, імператара России. Што ў выніку? 3 сакавіка Михаил падпісвае акт аб адмове воспринять верховную власть да рашэння устаноўчага сходу. Вось тая ідэя, што павінна склікаць устаноўчы сход, які вырашыць будучы лёс Расійскай імперіі. Ну, уже ў верасні 1917 года Россия будзе абвешчана рэспубліка. Што ж здарылася юрыдычна? Пасля таго, як ад трона адрокся Мікалай, престол перайшоў да Михаила, і Михаил адмовіўся прыняць гэты престол. І вось стварыўся такім вакуум улады. Ну, лёс Михаила будзе трагічным. Я буду яшчэ падрабязна пра гэта расказваць, але праз 8 месяцаў бальшавікі расстраляюць і Мікалая з сям'ёй, і Михаила. Вернемся да тэкста маніфеста, крышачку, так скажем, крышачку цікавостак. Так, подождите, чакайце, тут будзе ўсплываць гэта. Маніфест напісаны на тэлеграфным бланке. Вось мы яго з вами бачым. І вось тое, што спачатку Мікалай падпісаўся алоўкам, а потым ён абвядзе, скажем, гэта такой подпіс чарніламі, стане спорнай з'явай да сённяшняга часу.
Таму што ну судовыя крыміналісты, калі так задаць ім пытанне, а ці з'яўляецца такі подпіс сапраўдным. Вось калі чалавек падпісаўся спачатку алоўкам, а потым абвёў чарніламі, прымуць ці нашу подпіс дзе-небудзь у якой-нибудь дзяржаўнай установе ці, напрыклад, у банке. Ну тым не менш вось такая калізія з гэтым адрачэннем існуе. Вось гэта знакамітая мікалаеўская, што вакол здрада, гэта не пра просты народ, а пра эліту, якая пачала вельмі хутка бегчы ў розныя бакі. Проста ў розныя бакі. Генералы, прыдворныя, вялікія князі, якія адны патрабавалі ад Мікалая адрачэння, а другія прысягалі часоваму ўраду, а трэція проста беглі. І вось ён бачыў, як людзі, якія акружалі яго хадамі, і якія яму казалі прыемныя рэчы, вельмі хутка, з такой жа хуткасцю пачалі бегчы у розныя бакі. Мікалай II цудоўна ведаў артыкул 37 асноўных законаў расійскай імперыі. Монарх не можа адречься за спадчынніка. То есть Миколай II по закону не мог ён адрокся за сябе, а за Алексея ён юрыдычна не меў права адречься ад трона. І на гэта ніхто не звярнуў увагі, таму што дзяржава, імперыя, яна ўжо проста рушылася на вачах, і на гэта проста закрылі вочы, да, што вось, ну, абсалютна немагчыма. Цікава, ну і я потым скажу яшчэ асобна пра кожнага, жонка даведалася аб адрачэнні з газет. Таму што Мікалай II, калі яго цягнік адправілі на Пскоў, ён не мог звязацца з жонкай, таму што была забастоўка телеграфістаў. І телеграфісты сказалі, што мы не будзем адпраўляць ніякіх тэлеграм ад імя Мікалая II. Уявіце сабе, наколькі хутка, рэзка і беззваротна можа змяніцца сітуацыя ў адзін момант. То есть яшчэ 2-3 дні да таго яны б беглі, ламаючы ногі, адпраўляць тэлеграму самой імператрыцы, ад самой імператара Мікалая II Александра Фёдоровны. І тут прайшло некалькі дзён, і тыя ж самыя людзі кажуць, не будзем мы нічога адпраўляць ад імя Мікалая II. Аловак, якім быў падпісаны маніфест, забраў сабе генерал рускі. І потым ён гэты аловак згубіў. Ён яго, так скажем, захоўваў як рэліквію, але потым ён яго згубіў. Ну і трэба сказаць, што лёс генерала рускага быў трагічным. Гэты генерал пакончыць з сабой у 1918 годзе, калі будзе вось гэта новае нямецкае наступленне. Ну і ведаеце, тыя людзі, якія лічаць Мікалая II святым чалавекам, ёсць такія людзі, і сям'я Мікалая II праваслаўнай царквой рускай далічана да страстар-церабцаў. Я вам потым растлумачу, што гэта такое. І ёсць такая частка, так скажем, якая ідэалізіруе Мікалая II, да? Чалавека, які вельмі дастойна прыняў сваю смерць, але як кіраўнік ён быў так сабе. Так вось гэтая частка, якая ідэалізіруе Мікалая II, яна кажа, што Мікалай II атрокся не як трус, да? Не як баязлівец па-рускі, да? Па-беларуску трус, баязлівец, але як чалавек, якога проста падманулі. Таму што Мікалай II, згодна іх думкі, лічыў, што калі ён адрачэцца ад трона, уход гэтай дынастыі спыніць грамадзянскую вайну. І зноў жа Мікалай памыліўся. Гэта толькі, так скажем, пачне гэтую грамадзянскую вайну. І што захаваў Мікалай II пасля адрачэння, трэба аб гэтым казаць, гэта праўда, ён захаваў годнасць, па-рускі дастоінства, да?
І нават у той ссылке, куды ён потым адправіцца, ён будзе казаць, што няма такой ахвяры, якую бы я не прынёс на блага Расіі. І вось тое, што як ён сябе паводзіць, гэта таксама гэтая ахвяра. Рэакцыя сям'і. Рэакцыя сям'і на тое, што здарылася. Трэба разумець, што сям'я, вялікая сям'я, маюцца на ўвазе прадстаўнікі дома Раманавых, дазнаваліся пра гэта неадначасова. То есть кожны з іх гэтая навіна, так скажем, станавілася вядома ў розныя часы. Ну, давайте так. Александра Фёдоровна даведалася, як я ўжо сказала, з газет. І гэта было для яе асабістая трагедыя і поўны крах усяго таго, у чым яна жыла, во што яна верыла, усё, крах усяго жыцця. Яна была ў царскім сяле, дзе усе дзеці, акрамя Марыі, хварэлі кор'ю, хварэлі дастаткова цяжка. І яна знаходзілася там каля дзяцей. Я ўжо казала, што связі з Мікалаем II не было, таму што тэлеграфісты сабаціравалі, так скажем, адсылку тэлеграм. І калі яна спачатку даведалася з газет, а потым часовы ўрад абвесціў афіцыйна аб адрачэнні, Александра Фёдоровна успрыняла гэтую навіну не як меру, на якую трэба было пайсці, а як здраду і подласць. У своим дзённіку яна напіша: «Великий пост, ужасный день. Он больше не царь, его вынудили отречься». Усю вину Александра Фёдоровна усклала на генералу. Яна абвінавачвала стаўку. У листах к мужу яна называе генералов трусами и предателями. И пишет об том, что я не верю в добровольность твоего решения и до последнего надеюсь, что ты можешь все вернуть. Доехал Миколай II до сям'і толькі 9 сакавіка. И по успоминах, так скажем, видовожцев, уже Александра Фёдоровна была бодра и спокойна внешне, полностью погрузившись в заботу о больных детях. Там в семейном кругу мы искали утешение, вместе читали, молились и учили детей. Наш союз перед лицом катастрофы стал только крепче, напіша яна у сваіх дзённіках. Ну, трэба сказаць, што, зноў жа кажу, ужо у ходзе Першай сусветнай вайны адносіны грамадства расійскага да Александры Фёдоровны былі вельмі складаныя, ее ўспрымалі як нямецкую шпіёнку, за ліставанне з Вільгельмам, карацей кажучы, там, скажем, не любілі яе ў свеце. Ну, а для яе, для чалавека закрытага, неэмпатычнага па характару, тое, што яна перастала быць імператрыцай, ну, гэта скасаванае жыццё. Скасаванае жыццё і здрада тых, хто быў каля яе да гэтага часу. Маці, імператрыца Марыя Фёдоровна, яна была ў Кіеве ў той час. І яе рэакцыя прайшла праз некалькі стадый ад патрасення і гнева да поўнага адмаўлення. Звесткі, калі да яе дайшлі аб тым, што сын адрокся ад трона, сталі для яе шокам. У сваім дзённіку яна напіша: «Меня как будто оглушили». И у своих дзённиках яна потом будет писать, что Миколай был неслыханно спокоен и величествен в это ужасном унизительном положении. Кого обвинувачивала Мария Фёдоровна? Мария Фёдоровна обвинувачивала невестку Александру Фёдоровну, Алекс, да, як яе домашняе імя, і бездарны ўрад. Вось Александра Фёдоровна і бездарны ўрад, правительства па-рускі, гэта вось тыя людзі, якія, на яе думку, прывялі да той сітуацыі, што Мікалай адрокся ад трона. Я не магу і не хачу гэта верыць. Гэтыя словы скажа Марыя Фёдоровна ў 1918 годзе
калі яна была, так скажем, у Крыму пад арыштам яна ўжо была, і ёй сказалі, што сям'я сына расстраляна. Яна адмаўлялася ў гэта верыць, і яна забараніла служыць па сыну паніхіды. Калі ўжо, так скажем, відавочна было ўсім, што імператар сям'ёй расстралянай, маці адмаўлялася у гэта верыць і забараніла служыць паніхіды. Яна пераканала сябе, што Мікалай жывы, і нават калі ў 1919 годзе яе вывезлі ў Англію, і там у Англіі яе сустракалі у парту, і яна ўбачыла траўрныя павязкі на вопратцы прынца, які сустракаў, і яна сарвала гэтую чорную павязку з рукава англійскага прынца, такім чынам яшчэ раз падкрэсліўшы, што жывы. І потым яна паедзе на радзіму ў Данію, і кожны, вось, як будуць казаць тыя людзі, якія жылі разам з ёй, дапамагаючы, яна кожны дзень выходзіла ў сад і глядзела на ўсход. І калі яна бачыла карабль, які плыве, яна казала: вось там едзе мой Нікі, вось ён прыедзе, мой Нікі. І імператрыца Марыя Фёдоровна памрэ ў 1928 годзе, і пры яе жыцці яе сына так і не адпелі, таму што яна забараняла да сваёй смерці адпеваць Мікалая II, таму што яна лічыла яго жывым. Вялікі князь Міхаіл Александрович, гэта прэстол на адзін дзень, да? Гэта была такая нечаканая ноша. Мікалай II не хацеў, скажем, разлучацца з хворым Алексеем і перадаў, скажем, брату. Цікава, таму што блізкі яны не былі, я маю на ўвазе братоў. Чаму? Таму што Міхаіл ажаніўся на жанчыне Наталі Вульферт, якая была разведзена. А прадстаўнік імператарскага дома не мог быць жанаты на разведзённай жанчыне. А Міхаіл пайшоў насуперак усім і ажаніўся на ёй. І пражыў, вось, яны жылі вельмі добра, былі вельмі шчаслівы ў шлюбе. Што сказаў Міхаіл, калі даведаўся, што ўсё забылі, да, вось тое, што сям'я яго не прыняла пасля яго шлюбу, што гэта было, так скажем, што ён зрабіў такі крок, які не павінен быў рабіць. Усё забыў Мікалай II, калі падпісваў акт адрачэння так скажем, на карысць Міхаіла. Что он сказал? Бог знает, кто надоумил его написать такую гадость, сказал Михаил Александрович, калі 3 сакавіка яго выклікалі члены часовага ўрада. Члены часовага ўрада ему прямо сказали, что прими корону. Примешь корону, ты повинен добра разуметь. Пачнецца грамадзянская вайна, і цябе заб'юць. І Михаил Александрович, чалавек, які да ўлады не імкнуўся, і тое, што ён пайшоў насуперак усёй сям'і для таго, каб ажаніцца вось на сваёй каханай жанчыне, якая была разведзена, даказвала ўжо тады, што ён не імкнуўся да, скажем, дачакання сваёй чаргі на трон. Таму што да моманту адрачэння Мікалая гэта была ілюзорная такая магчымасць. Ведаеце, гэта як прынц Чарль, Гаррі, не Уільям, а Гаррі, да, які заявіў, што ён не хоча. Там, так скажем, іншая крышачка сітуацыя. І вось Мікаіл адмовіўся ад прэстола да рашэння ўстаноўчага схода, да, тое, пра што мы ўжо ведаем. Даведаўшыся пра гэта, Мікалай II прыйшоў у ярасць. Ён усе свае эмоцыі, мы з вами гэта ведаем, памятаеце, ён пісаў у дзённіку. Что ён написал? Оказывается, Миша отрекся. Бог знает, кто его надоумил. Он проявил слабость и предал династию. Нормальненько так, да? То есть Миколай II не зрадил династии, да, а Михаил почему-то зрадил. Реакция остальных членов семьи была розной.
да, ад стойкасці да здрадніцтва адкрытага. Ну, напрыклад, сёстры Ксенія і Вольга Александровны, да? Яны падтрымалі брата. Старэйшая Ксенія пісала, што, канешне, ўсё, што адбываецца, гэта жахліва, но яна яму пісала, но я малюся за тваю бяспеку. Малодшая Ольга таксама будзе потым казаць, што іх наша мама во всем вінила Алекс, но сама старалась сохранять спокойствие ради семьи. Сінод, які быў, так скажем, дзяржаўнай установай у складзе Расійскай імперыі, і расійская праваслаўная царква успрымала, і у іх была такая ідэалогія успрымання імператара як памазаніка Божага. І вось у гэтай дактрыне выступленне супраць імператара – гэта выступленне супраць Бога. Расійская православная церква, она так правильно называется вообще-то до 1917 года, не русская, а российская православная церква, она была таким ідэалагічным падмуркам існавання імператорской монархічнай улады ў России. Вось просто столпом. Что робіць священный синод? Священный ці святейший синод імгненна абсолютно присягнуў часовому ўраду. Маніфест об адрачэнні Миколая II и адмене потым Михаила был, как написано в документах Священного Синода, принят к сведению. То есть просто приняли, так скажем, ну, было и было, ну, отрокся и отрокся. Усякое у житті бывает, да? И гэта, конечно, стане вельмі страшэнным ударом для Миколая II, потому что ён пазбавіўся свайго, ведаеце, ідэалагічнага столпа і падмурка, які, ну, просто совершилась воля Божья, да? Россия вступила на путь новой государственной жизни, и благословит Господь нашу великую Родину счастьем и славой в ее пути. Возлюбленные чада Святой Православной Церкви, Временное правительство вступило в управление страной в тяжкую историческую минуту. Враг еще стоит на нашей земле, славной нашей армии предстоит в ближайшем будущем великие усилия. В такое время все верные сыны Родины должны проникнуться общим воодушевлением. Ради миллионов лучших жизней, сложенных на поле брани, ради бесчисленных денежных средств, затраченных Родиной на защиту с врага, ради многих жертв, принесенных для завоевания гражданской свободы, ради спасения ваших собственных семейств, ради счастья Родины, оставьте в это великое историческое время всякие распри и несогласия, объединитесь в братской любови в благо Родине, доверьтесь Временному правительству, все вместе, каждый в отдельности, и приложите все усилия, чтобы трудами, подвигами, молитвой и повиновением облегчить ему, это значит часовому ураду, великое дело. Вот как-то так. Зноў жа кажу, вось гэта тыя ж самыя людзі, якія яшчэ да сакавіка 1917 года разом з усімі пели «Боже, царя храни», да? Ну і вельмі хутенька, так скажем, пераабуліся. Ну і у сям'і дынастыі Романовых быў вялікі князь Владимир, вот гэта Кирилл Владимирович, да? Што ж гэта быў за чалавек, вялікі князь Кирилл Владимирович, якога называлі красным великим князем. Гэта цікавая асоба, якая характарызуецца аднымі, які маладзец, да, такі для свайго часу, а з другога боку здраднік. І гэты чалавек у рашучы момант аказаўся не з Мікалаем, а з яго ворагамі, як можна так сказаць, Мікалая II. А потым у эміграцыі ён сябе абвесціць імператарам усерасійскім. Кирилл Владимирович, якога мы з вами бачым, быў унукам Александра II і стрыечным братам Мікалая II. Стрыечны – это двоюродны. Марскі офицер, адмирал,
Камандзір гвардзірскага экіпажа. Гвардзейскі экіпаж – гэта элітная частка асабістай аховы імператара. Ён меў рэпутацыю чалавека амбіцыйнага, але не самага дысцыплінаванага. У час руска-японскай вайны ён быў на вось гэтым браняносцы петрапаўлаўскім і цудам застаўся ў жывых, проста цудам. Па сведкам тых людзей, якія разам з імі служылі, у Порт-Артуры вялікі князь Кірыл Уладзімірович адрозніваўся п'янствам і хамствам у адносінах да афіцэраў. І вось наступіў люты 1917 года, і Кірыл зрабіў такі ўчынак, які перакрэсліў усе нормы. Ён стаў першым з Раманавых, які публічна парушыў прысягу. Па адным дадзеным, ён прыйшоў у Таврычаскі палац, гэта рэзідэнцыя думы, з чырвоным бантом на грудзі і заявіў аб падтрымцы рэвалюцыі. Па другой версіі, ён прывёў вось гэты гвардзейскі экіпаж для аховы рэвалюцыйнага часовага камітэта. То есть прыйшлі, скажам, ахоўваць іншы ўрад. Для монархістаў гэта стала шокам. Таму што, ведаеце, гэта, скажам, вельмі такі быў пераломны момант, па-навуковаму гэта кропка біфуркацыі, да, гэта, то есть тая кропка, пасля якой усё мяняецца, да, жыццё не будзе прежнім, да, жизнь не будзе прежняй, да, вось гэта кропка біфуркацыі, калі можна так сказаць. Всё, мяняецца ўсё, такі пераломны вельмі момант. І, канешне, у той момант у расійскай імперыі, нягледзячы на такія, так скажам, крокі пэўных колаў, усё ж такі было даволі шмат монархістаў. Вельмі шмат монархістаў. І для монархістаў тое, што зрабіў Кірыл Уладзімірович, гэта стала шокам. Яны лічылі, што гэты момант, менавіта вернасць цару патрабуе падавіць гэты мяцеж, а вялікі князь адразу прымае не той бок. А потым ужо прыхільнікі Кірыла Уладзіміровича будуць спрачацца, ці будзе гэты чырвоны бант на самой справе, да, ці наогул сам факт быў, да, з бантом ён прыйшоў, без банта, гэта не важна. Важна тое, што ён зрабіў. Факт перахода на бок рэвалюцыі і парушэнне прысягі быў. І Кірыл Уладзімірович стане тым чалавекам, які першы з Раманавых гэтую прысягу зафіксавалі. Кірылу Рамановичу удасца выехаць у эміграцыю. І у эміграцыі Кірыл вырашыў, што раз усе Раманавы забіты ці невядома дзе, то галоўны ён. Стрыечны брат Мікалая II. У 1924 годзе ён выдасць маніфест і абвесціць сябе імператарам всерасійскім Кірылам I. Якая была рэакцыя на гэта? Рэакцыя была рэзкая. Першы, хто выказаўся, гэта была маці Мікалая II, імператрыца Марыя Фёдоровна. Яна вельмі рэзка выказалася і адмовілася прызнаваць яго правы. Большая частка імператарскай сям'і, якая здолела выехаць і была за мяжой, ці жыла ўжо за мяжой, яна адмовілася прызнаваць яго імператарам Кірылам I і лічыла гэта самаўпраўствам. Шмат хто з монархістаў лічылі, што сваім учынкам у 1917 годзе у ходзе лютаўскай рэвалюцыі Кірыл сам пазбавіў сябе і сваіх нашчадкаў права на престол, таму што ён здрадзіў, ён першы перайшоў на бок рэвалюцыі. Акадэмік Лихачоў пісаў, што паколькі Кирилл Владимирович выступил на стороне заговорщиков против императора, он не может претендовать на российский трон. Як же удалось ему выехать, правда? И он абсолютно довольно спокойно спочатку выехал у Финляндию, а потом у Германию и во Францию. И прожил он до 1938 года у Парижа,
ён захаваў і жыццё, і захаваў усю сваю маёмасць і грошы. Цікава, што, будучы, так скажем, прэтэндэнтам на расійскі трон, дастаткова брызгліва будзе адносіцца да Гітлера, будзе лічыць нацызм ахлакратыяй, гэта ўладай натоўпа. Хаця ёсць, так скажем, такія моманты, што частка асоб з яго акружэння шукала кантакты з нацыстамі. Такім чынам, у гісторыі вялікі князь Кірыл Уладзімірович застаўся сімвалам вераломства эліты. Менавіта вось яго ўчынак паказаў, што нават самыя блізкія, родныя проста-напроста кінулі імператара Мікалая II. Яго вось прэтэнзіі Кірыла Уладзіміровича на престол ужо ў эміграцыі потым прывядуць да таго, што створыцца такі шматгадовы раскол сярод патомкаў Раманавых, і гэты раскол не пераадолены да сённяшняга часу. Ну, цікава, да, хто такія Кірылавічы, да, хто прэтэндуе зараз на расійскі трон, які лічаць сябе спадчыннікамі престола. Ну, казаць о прэтэндэнтах, конечно, зараз гэта, ну, так сабе, так скажем, варыянт. Ну, хто галоўны, да, каго лічыць? Гэта патомкі вось гэтага князя Кірыла Уладзіміровича. Асабліва вось яны заяўляюць о сваіх прэтэнзіях на расійскі трон. Галоўная тут Марыя Владимировна Романова, якая нарадзілася ў 1953 годзе. І зараз у мяне зляцела прэзентацыя, у нас ёсць парачка хвілін, я пакажу вам. Так. Гэта той, пра каго мы будзем казаць з вами ўжо наступны раз. Итак, Мария Владимировна Романова. Яна нарадзілася у 1953 годзе. Ну, вось так яна выглядала у маладосці. Такая была прыгожая, да, іншыя Романовы. Яна носіць тытул «Ее императорское величество государыня Великая княгиня» і лічыцца главой расійскага імператорскага дома. У яе ёсць сын, якога завуць Георгій Михайлович Романов. Ну, вось зараз яна так выглядае, яна выглядае з сынам. Ён нарадзіўся у 1988, Марыя, вось сын, у 1981 годзе і называе сябе цесарэвічам і вялікім князем. Чым вядома гэтая пара? Гэта самая публічная такая ветка. Яны актыўна наведвалі Расію, займаліся благачыннасцю, удзельнічалі у усялякіх, так скажем, мерапрыемствах. І самае гучнае, што ім удалося зрабіць, гэта свадьба в Ісаакіевскім саборе. Можа, тут адразу даць фотаздымак. Гэта была такая прынцыповая, вось такая была прынцыповая рэч. Гэта была такая царскае веселье, 1921 год, Санкт-Петербург. Вельмі беспрэцэдэнтная з'ява. Спорная, не спорная, но вось адна из, так скажем, ветвей Романовых, вось зноў жа, да, гэты шлюб Георгія Михайловича, які адбыўся ў Ісаакіевскім саборе Санкт-Петербурга. І вось бачыце, тут і вопраткаў іх шматлікіх, алярус, і вянчанне, звярніце, калі ласка, увагу, было абстаўлена як вянчанне імператорскіх асоб. Вось мы бачым тут і дзяўчат у какошніках, і ваенных са шпагамі нагало, то есть саплямі, да. Гэта такі рытуал, калі адбываецца вось такое вянчанне. Вось яны наведваюць магілы. Ну, і вось, скажем, Марыя у маладосці. Вось гэта, так скажем,
той, хто выступае супраць, так скажем, іх прэтэнзій, прыгадваюць ім увесь час, што іх предак Кирилл Владимирович парушыў прысягу Миколаю II у 1917 годзе. Ну і акрамя таго, ім кажуць, што шлюбы сярод гэтай веткі заключаліся з неманаршымі дынастыямі, што згодна з тым же самым законам о престолонаследии з'яўляюцца парушэнні. І гэта можа пазбавіць, скажем, спадчыннікаў, ну, дзяцей ад гэтых шлюбаў на прэтэнзіі на престол. Ну, тым не менш, вось, так скажем, гэта было. Ну, вось гэта тое, што, скажем, я хацела б вам расказаць. Крышачку яшчэ раскажу пра другую, хто прэтэндуе за мяжой, гэта Михайловічы. Гэта, так скажем, другая ветка, якая там спрачаецца. Ну, скажем, гэта будзе ўжо ў наступны раз. Да пабачэння.